Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайф, і я Саша Чарнуха. І сёння вас чакае чароўны канцэрт, які мы падрыхтавалі спецыяльна для вас, беларусаў з усяго свету. Хуценька адзначайцеся, хто адкуль глядзіць гэтую трансляцыю. Стаўце свае падабаечкі, падтрымлівайце музыкантаў, калі у вас ёсць такая магчымасць, таму што сёння перад вамі выступае чароўны беларускі гурт Джей Морс. Сустракайце! Каханая, наўрад ці я змагу цябе здзівіць. Мы маем цвёрдыя характары, даводзіцца плаціць. Всё гэта стомаю тлумачыцца, змываецца вадой. Глядзі, правайдары змагаюцца за права быць з табой. Зрэшты, знаёмся, это моё солнце. Знаёмся, это моё солнце. Мы прачынаемся і снедаем, і дзень бярэ разбег. Мы аддымаемся, мы ведаем, што хутка пойдзе снег. Знаёмый горад знікне ў акне, і зменіцца настрой. Я спадзяюся, ты не снішся мне, бо я жыву табой. Зрэшты, знаёмся, это моё солнце. Знаёмся, это моё солнце. Знаёмся, это моё солнце. Знаёмся, это моё солнце. Всім добрый вечар, вельмі рады быць тут, вельмі спадзяемся, што нас глядзяць у розных краінах. Беларусы, можа і не толькі. Такі шанец сыграць для сваіх, які знаходзяцца непасрэдна ў Беларусі, для нас вялікая адказнасць і вялікі гонар. І мы працягваем. Глядзі, ты ўжо не адчуваеш свой час. Рэжаш гукам кіляметры да нас, разбіваючы ушчэнт свае сны. Пра іх ты ўжо не бачыш, я гляджу за тваіх. Нерухомая ў шпаркай хадзе, труціш думкамі ў ночы мяне. Па гербарыях дарога дамоў, ты плачаш ізноў, яны не возьмуць цябе, яны ўжо разам з табой.
пакідай слядоў на заснежаных дахах аэропорту б'юцца скепкі слоў так незнаёма. Глядзі, ты ўжо не застаешься адна, тонкім змрокам завітае яна. Паланёныя ў люстэрках крывы тваіх, усё радзей ты усміхаешься ў іх. Карнавалы, ліхаманкі весны, прага голаду на прагу віны. Бонус-трекам телефонны звонок, ты плачаш ізноў, яны не возьмуць цябе, яны ўжо разам з табой. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэропорту б'юцца скепкі слоў так незнаёма. Сережа! Заснеженых дахах аэропорту б'юцца скепкі слоў так незнаёма. Не пакідай слядоў на заснеженых дахах аэропорту б'юцца скепкі слоў так незнаёма. Вось гэта пачатак. Вось гэта сапраўды пачатак. Як вам, сябры, падабаецца? Пішыце хуценька ў чаце, калі вам падабаецца гэты цудоўны канцэрт, а я пакуль прывітаюся з музыкантамі, якія сёння граюць спецыяльна для вас. Прывітанне, сябры, прывітанне, Вова, прывітанне, гурт Джей Морс. Прывітаначкі ўсім, прывітаначкі, Саша. Вітаем вас. Ведаеце, я зараз глядзеў чат, і сапраўды нас глядзяць з самых розных куточкаў гэтай планеты. Шмат-шмат ЗША, Малага, Роттердам, Польшча і, канешне, вельмі шмат Беларусі. Менск, Гомель, Гародня адзначаюцца ў каментарах, пішуць нам прыемныя словы, і гэта вельмі цудоўна, што сёння вось на такім цудоўным канцэрце аб'ядналіся беларусы і слухаюць сваю музыку, кайфуюць на канцэрце любімага гурта, таму што ніхто не зможа забраць у нас права хадзіць на канцэрты любімых гуртоў, танчыць і спяваць разам з імі. Мала хто ведае, дарэчы, але гэта ўжо другі онлайн-канцэрт Джей Морс, які мы ладзім вось супольна. Першы адбываўся ў 2020 годзе падчас пандэміі каронавірусу. Вова, сябры, ввогуле, вы б маглі падумаць, што ўсё так зменіцца за гэтыя 6 год? Ну так, я памятаю гэты канцэрт. Хлопцы, узгадвайце, мы тады на канапе сидзелі, я прыйшоў нават у спартыўным касцюме, так по-домашняму. Мы тады думалі, што зараз перажывем ковід, і все будзе па-іншаму, все будзе па-старому. А ўсё змянілася, і мы пра ковід толькі з цеплынёй успамінаем. Як летом у кішэні зімовага паліто знайсці $100. Так прыемнае такое успамін. Володька, только было так, что когда ты находишь теперь в кишени масочку, которую опронал, настолько теплая, но настолько хороший Вось, я час про был, тое, да. сдавалось. Да, ну, конечно, никто не мог уявить, когда мне сказал, что я в возрасте 47 год приеду на Варшава Заходняя з валізкай, з гітарай, пачынаць прыкладна ўсё спачатку, я б не паверыў бы пра гэта ўсё. Але, як высветлілася, можна граць канцэрты паўсюль, асабліва, калі робіш гэта онлайн. Як вам увогуле ў гэтым фармаце онлайн канцэртаў? Ці утульна вы сябе адчуваеце, калі няма вось гэтых
гукаў пад сцэнай, калі няма дзявочых слёз пад сцэнай, няма гэтых вось запальнічак і ліхтарыкаў ад тэлефонаў. Ну я пахлусіў, што нам гэты фармат падабаецца больш, чым жывы сапраўдны з вялікай колькасцю гледачоў. Але з іншага боку для нас гэта выклік, для нас гэта таксама чэлендж, уявіць сабе ў галаве, спадзявацца на тое, што есть нейкая аўдыторыя, якой ты павінен граць і выдаваць энергію. Просто, ну, вось, гэта такі трэнажор. Гэта вельмі важна, асабліва для нас зараз, таму што это адзіная магчымасць зайграць для людзей, якія знаходзяцца менавіта ў Беларусі, таму што страны, краіны, якія ты пералічыў, амаль все мы уже аб'ездзілі за гэтыя 5 год, але вось Беларусь трапіць пакуль не можам. Таму для мяне важней, каб глядзелі Ганцевіча, Пінск, я спадзяюся, можа там будзе мой родны. І вось такі фармат для нас гэта магчымасць зрабіць такі канцэрт. Пінск, калі вы глядзіце гэты канцэрт, калі ласка, адгукніцеся ў чаце, напішыце колькі словаў, Вову будзе вельмі прыемна пачуць нейкія вестачку ад сваіх землякоў. Слухай, я хацеў вось пра што паразмаўляць. На самой справе шмат каму з нас прыйшлося нанова перафармулёўваць сябе, перазбіраць у эміграцыі. Я ўжо не кажу пра цэлыя музычныя гурты, таму што шмат хто ввогуле апынуўся ў розных краінах, у розных абставінах. Як гэты працэс у вас, хлопцы, адбываўся? Ну, я дагэтуль лічу, што гэта цуд, таму што з'ехаць у іншы край, у іншую краіну і перасабрацца ў гурт зноў і працягваць граць. І вось мы не так даўно выдалі новы альбом. Я нават не мог сабе ўявіць, што мне так пашанцуе, што гэтыя хлопцы таксама пераедуць і пераедуць сюды з сем'ямі, з дзецьмі на стала, я так думаю, или на нейкі час, за які можна будзе тут і папрацаваць, і запісаць яшчэ адзін, мо і 2 альбома. Напэўна, што мы нейкія высілкі рабілі, каб гэта захаваць, все, што мы дагэтуль 20 з лішнім год рабілі ў Беларусі. Але гэта таксама і шанец, і я б хацеў бы Богу падзякаваць таксама, бацькам і прадусеру, напэўна, за тое, што мы сабраліся зноў і граем дагэтуль. Для мяне гэта, я гэта вельмі цаню, для мяне гэта вялікае шчасце. Я б яшчэ хацеў вельмі падзякаваць усім вам, гледачам, слухачам, якія слухаюць беларускія гурты, ходзяць на канцэрты беларускіх гуртоў, падтрымліваюць іх сваімі донатамі, таму што толькі так гурты могуць існаваць, працягваць сваю дзейнасць. Гэта вельмі важна для іх, таму калі вы зараз глядзіце гэтую трансляцыю і у вас ёсць магчымасць, калі ласка, падтрымайце цудоўны гурт Джейморс, таму што гэта вельмі важна адчуваць вось гэтую таксама і нейкую фінансавую падзяку за тое, што робяць беларускія музыканты. Вова, а у цябе ўвогуле здарылася нейкае пераасэнсаванне ўласнай творчасці ў міграцыі? З'явіліся нейкія песні, якія табе раней падабаліся, а зараз увогуле не падабаюцца ці наадварот? Ты зараз маеш на ўвазе ўвогуле музычны густ мой? Не, уласныя песні. Не. У нас даволі добра працуе ўнутрэнні фільтр, мы просто тое, за што нам можа быць сорамна, не выдаем. Увогуле, гэтыя песні, калі і з'яўляюцца ў нас, мы іх самі слухаем і выкідваем. Я дагэтуль адказны за кожную песню, якая выйшла на плытках Джейморс. Такога няма. Пераасэнсаванне нейкае не, але пераарыентаванне і, можа, адкрыццё новага накірунка ў творчасці так, але гэта адбылося не тут, але адбылося ў 2020 годзе яшчэ ў Беларусі. Калі накрыла ўсіх цалкам бліжэй да жніўня, і калі сталі з'яўляцца ў мяне проста песні больш сацыяльнай накіраванасці, менш пра ўнутрэнні свет, больш пра нас усіх. І такіх песень колькасць ужо з'явілася. Па-за альбомам, які толькі што выйшаў, сінглы, якія мы выпусцілі, пачынаючы з 2020 года сінглы, яны больш накіраваны сацыяльна, чым пра лірычных герояў. Вось я б так сказаў. Але не замест лірыкі, проста ў дадатак, я б сказаў. А неяк змянілася аўдыторыя пасля таго, як вось гэтае пераарыентаванне адбылося? Я не магу сказаць, што змянілася аўдыторыя. Аўдыторыя, як і ў большасці музыкаў беларускіх, якія пераехалі і працуюць далей, яна паменшылася.
Вось, і мы здольныя сабраць вялікую залю ў Варшаве, як мы упэўніліся вось недавно, калі святкавалі 25-годдзе гурта. Але мы ездзім шмат по іншых краінах і іграем для дыаспор, колькі б іх не было. 400 человек, 200, 300 человек. Однойчы мы ехали, падаецца, во Франкфурт, і нам патэлефанавалі из Заарбрюкена. И попросили, это было по дороге, попросили нас заехать, вельми попросили. А их было 15 человек. И мы заехали. Франкфурт, Заарбрюкен. Да. Изменилось не колька, изменилось ставленне, что концерт — это энергия, а не математика. И я был сведкай того, як 15 человек нам зрабілі стадыён. Гэта вельмі важнае адчуванне. І дзякую вам за тое, што вы сапраўды ходзіце на канцэрты беларускіх гуртоў, вось у эміграцыі. Дзякую вам за тое, што працягваеце слухаць беларускія гурты цудоўныя, якія не маюць магчымасці выступаць у роднай Беларусі, але знаходзіцеся самі ў Беларусі. Гэта вельмі важна, адчуваць вось гэтую падтрымку, і ведаеце, што музыканты яе адчуваюць. Я б хацеў зараз перайсці да важнага моманту нашай трансляцыі. Ведаю, што вы, хлопцы, сёння не з пустымі рукамі да нас прыйшлі і прынеслі нештачка, сюрпрыз для таго, хто зробіць самы вялікі донат падчас гэтай трансляцыі. Раскажыце, калі ласка, што гэта будзе? Гэта будзе вініл гурта Джей-Морс, які выйшаў уже тут, у Польшчы. Ён выйшаў у знак 15-годдзя нашага альбома «Электрычество», які выйшаў, адпаведна, у 2010-м. Тут собраны непасрэдна песні з гэтага альбома з новым мастерынгам, вокладку сохранілі класічную. Вось, і мы хацелі б вось такі падарак прыпаднесці. Ну, напэўна, мы яго яшчэ напрыканцы сённяшняй імпрэзы падпішам. Абавязкова падпішам. Таму, сябры, у вас ёсць зараз цудоўная магчымасць атрымаць эксклюзіўны падарунак ад гурта Джей-Морс, памятны падарунак вось акурат з гэтай трансляцыі. Таму не саромейцеся, данатьце, падтрымлівайце цудоўны беларускі гурт, падтрымлівайце праект Sepultura Alive, усю каманду, якая робіць для вас гэтую прыгажосць, а мы працягваем. Я могу растворять в кофе смог за окном. Это мой профиль, и ждать, когда с неба посыплется пудра. Утро за утром я могу растопить взглядом берег Антарктики. Просто не надо, и сердце готово немного искрить. Осталось подложить бит. Было нетрудно пытаться читать твои мысли и ждать твое лето, дышать твоим ветром. Спасибо за это, и снова день в день повторять календарь. Может быть, снова плохо закончится год, опять будет нечем платить за январь. Но смотри, как горит воздух прямо над нами, ярче, чем солнце, жарче, чем пламя. Мы все отпускаем, взлетая с разбега. Жарче, чем солнце, выше, чем небо, выше, чем небо. Ты увидишь, не так трудно давать имена проходящим тайфунам, смело, не пряча от ветра лицо, поджигая с обоих концов свою жизнь, будто куколку Вуду. Казалось, вот-вот сантиметры до чуда. Но помнишь, как было непросто? Смотри, как горит воздух прямо над нами, ярче, чем солнце, жарче, чем пламя. Мы все отпускаем, взлетая с разбега. Жарче, чем солнце, выше, чем небо, выше, чем небо.
как горит воздух прямо над нами, ярче, чем солнце, жарче, чем пламя. Мы все отпускаем, взлетая с разбега, жарче, чем солнце, выше, чем небо, выше, чем небо. Дякую вялікі. Наступная песня, дарэчы, адна з тых, якая з'явілася ў нас у 2020 годзе як рэакцыя на тое, што адбываецца вакол. Ты такія запаволеныя, калі за вокнамі монохром і незалежныя светлафоры. Плей накрые нас ізноў цішыня, і мы спыняем, хто на сезон, хто на гады, а хто назаўжды. Свае маторы даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна снов, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне. День праз вокны ў холодны пакой, як все, што мы рабілі дарма, і так у выніку было лепей. Мне самотна, ты мяне супакой, ты нават не чакала сама, як мала цяпла, як мала святла в маім сусвеце. Даруй, я узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна снов, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне. Узнімаю твар угару. Даруй, я не губляю маю мару. Даруй, краіна снов, дзе попел і снег. Даруй, даруй мне, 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 даруй. Дякую вялікі. Наступны трек, наступная песня. Песня з маленькай гісторыяй. Яна была напісана... Ці можем мы распавядаць гісторыю, Саня, ці у нас хапае на гэты часу? Заняты. Ну, карацей, гісторыя такая. У 18-м годзе экіпаж беларускага маленькага самалёта зрабіў кругасветную вандроўку. І падчас гэтай вандроўкі людзі, якія дапамагалі ім з гэтым праектам, звярнуліся да нас, каб мы ім заігралі песню непасрэдна ў кабіну самалёта, калі яны ляцелі над Грэнландыяй, таму што у нас, дарэчы, была песня «Грэнландыя». Выйшлі на нас, папрасілі, мне цяжка было ведаць, як яны тэхнічна гэта змогуць зрабіць, але яны далі рады. Мы прыйшлі ў студыю, сыгралі песню, яны якім чынам праз нейкую спадарожнікавую сувязь атрымалі гэта ўсё ў кабіну.
Так мы з імі пазнаёміліся, падружиліся, яны вярнуліся ў Беларусь і ветліва нам прапанавалі здымкі з GoPro камер, якімі яны карысталіся з цягам усяго гэтага палёта. То бок далі нам тэрабайты інфармацыі з сапраўднай кругасветнай вандроўкі і сказалі, ну можа вам для нейкага кліпа спатрэбіцца. А у нас не было песні, і нам так гэта ідэя спадабалася, што мы адмыслова напісалі песню, каб зрабіць кліп з гэтым цудоўным відэашэрагам, які можна зараз знайсці у нас на YouTube-канале, разам з песняй, якая завецца «Крылы» для вас сёння. У меня теперь есть крылы, толькі доўга няма неба. Нібыта цалкам махінае застылая глеба. Твои руки мои леки, твои слезы моя нафта. Адчуй цяплом твоих глыбокіх струменяў сапраўдных. Лови павольны пульс паўночных гарадоў. Не шукай мяне, абавязкова аднойчы я буду с тобой. Не марнуй святло, мне нагадаю шлях. Адлюстраваныя зоркі вільготных вачах. У меня теперь есть крылы, отчини мне свое небо. Нібыта крохкае люстэрка, кранутае срэбрам. Праз адчыненыя вокны, скрозь аголеныя нервы. Адчуй мяне, а мне далёка, празрыстым паветры. Лови павольны пульс паўночных гарадоў. Не шукай мяне, абавязкова аднойчы я буду с тобой. Не марнуй святло, не нагадаю шлях. Адлюстраваныя зоркі вільготных вачах.
прокладаю шлях. Адлюстраваныя зоркі вільготных вачах. У мяне цяпер ёсць крылы. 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 Сябры, ну як вам гэты канцэрт? Мне падаецца, што гэта сапраўдная А прыгажосць. хай напишуть як гук, бо мы ж не чуем. Напішыце, калі ласка, як гук. З таго, што я чытаў у чаце, ўсё вельмі крута, усім вельмі падабаецца гучанне, але калі ў вас ёсць нейкія заўвагі, прапановы, вы таксама можаце Можам пра даць іх тэлефон гукача распавесці ў нашага, гэтым да. чаце. Але спачатку давайце я зраблю для вас важную абвестку. Вы, напэўна, ведаеце, чулі, што ў беларускіх казках галоўныя героі выключна мужчыны, а беларускіх жанчын ці то ратуюць, ці ўвогуле не ратуюць, і тады іх лёс увогуле не зайздросны. Дык вось, у мяне ў руках вось такія кнігі. Што ў іх адметнага? Адметнага ў іх тое, што галоўныя гераіні гэтых казак выключна жанчыны. І жанчыны не проста прыдуманыя, а рэальныя гістарычныя персанажы. Ад Соф'і Гальшанскай да цёткі, ад Ларысы Геніюш да Саламеі Русецкай. А пісалі іх увогуле цікавыя беларускія творцы Марына Ментусава, Лявон Вольскі, Света Бень, Кацярына Ваданосава, Владзімір Орлоў. Ну, хіба гэта не прыгажосць? Вось вам яшчэ тады прыгажосць. До 14 ліпеня вы атрымаеце спецыяльную зніжку 5% па промакодзе «Сепультура». Шукайце спасылку ў апісанні гэтага відэа ў чаце і купляйце казкі пра беларускіх жанчын, бо беларускія жанчыны — гэта сапраўдны цуд і сапраўдныя гераіні. Ну вось, а цяпер працягваем нашу размову. І размаўляць з Вовам мы будзем пра кніжкі. Вова, слухай, ты ў эміграцыі сябе знайшоў у тым ліку і ў кнігавыдаўстве, але ў аўдыёфармаце. Як ты да гэтага прыйшоў увогуле? Слухай, ну калі ты трапляеш у новую асяроддзе, у новую краіну, час ад часу адкрываеш сабе нейкія новыя бакі, вымушаны займацца чымсьці яшчэ. Так, мне падаецца, у кожнага з нас, хто пераехаў, адбылося. Мой досвед працы в сфере аўдыёзапісу просто мне дапамог, і сябры дапамаглі далучыцца да праекта, які вырабляў аўдыёкніжкі, і моя праца была ў тым, каб арганізаваць сам працэс, звязацца з аўтарамі, набыць правы, составіць нейкі каталог таго, чаго выдаваць. І у нас быў бюджэт на 5 кніжак, і мы гэтыя 5 кніжак выдалі. Гэта завецца выдавецтва «Літаральна», можна знайсці ў Ютубе таксама «Літаральна» лацініцай. Мы выдалі 5 кніжак, гэта «Адвечным шляхам» Абдзіраловіча, гэта «Мужыцкая праўда», якую мы запісвалі з сябрамі, з беларускімі вядомымі артыстамі, мастакамі, журналістамі. І яшчэ некалькі кніжак. Пакуль што праект на стэндбай, таму просто мы чакаем наступнага транша фінансавання, таму што гэта праект бескаштоўны. Гэтыя ўсе кніжкі мы для вас зрабілі бескаштоўна для вас. Вы можете гэта ўсё слухаць. Напрыклад, моя улюбёная з таго, што мы зрабілі, гэта «Шляхціц-завальня», якую прачытаў Олег Гарбус. Вось менавіта гэты варыянт, які мы зрабілі зараз, мне падабаецца больш за ўсё, што як яго рабілі раней. Так што асабліва ўзімку ля камінчыка самае то. Вельмі люблю гэты хорар беларускі. Слухай, а ці вялікі ўвогуле попыт сярод беларусаў на аўдыёкнігі? Мне падаецца, што гэта даніна часу, гэта не звязанае з нацыянальнасцю. Зараз гэты пратакол сувязі чалавека з мастацтвам просто больш зручны.
Людзі слухаюць кніжкі, знаходзішся нават за стэрном у машыне на дальніх пераездах, чаго раней было немагчыма. Можа, менш сталі чытаць паперы, але больш сталі слухаць. Я, напрыклад, таксама даволі шмат слухаю, таму што я вельмі люблю гуляць, шпацыраваць. І вось калі я шпацырую, я слухаю аўдыёкніжкі. Слухай, ну мне падаецца, што гэта яшчэ залежыць ад адлегласці, таму што ў Мінску ўсё нібыта вельмі зручна было, і ты вось 20 хвілін на метро, і ты ўжо там, дзе табе трэба. А ў Варшаве ўсё ж такі ты можаш гадзіну некуды ехаць і слухаць у грамадскім транспарце. Ну, мне так не атрымліваецца, мне весь час нешта замінае. Я вось калі еду кудысьці па справах, вось я калі просто хожу і шпацырую, вось я гуляю уздоўж Віслы, напрыклад, у меня есть такая звычка. А так не, так мне не магу сканцэнтравацца на контенте самом. Вось. Ну, адказ на твоё пытанне, аўдыёкніжкі даволі папулярныя зараз увогуле ў свеце, як проста чарговы пратакол сувязі, які прыйшоў да нас, да чалавецтва. Мне падаецца, для беларусаў гэта таксама вельмі важна, таму што з улікам таго, што беларускія выдавецтвы забаронены ў Беларусі і папяровыя кнігі не трапляюць у Беларусь, таму што яны проста небяспечныя для тых, хто іх замаўляе. Аўдыёфармат гэта вельмі класная гісторыя, каб проста не чытаць, хаця б слухаць гэтыя кнігі. Для тых беларусаў, для большасці беларусаў, якія знаходзяцца непасрэдна ў краіне, і каб чытаць, напрыклад, вось «Сабакі Еўропы», кніжку немагчыма набыць, а вось паслухаць аўдыё больш, ну, згодны з табой, што гэта таксама вельмі важны аспект. А ты сам цяпер шмат чытаеш? Можа, назавеш свой топ-5, топ-5 беларускіх сучасных кніг ад Уладзіміра Пугача? Шчыра кажучы, чытаю зараз не шмат і не ўвесь час, напэўна, беларуская. Вось то, што я згадаў зараз, Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», апошняе, што я прачытаў, мне вельмі падабалася. «Шляхціц Завальня». Гэта вось хтосьці, можа, камусьці больш падабаюцца вечары на хутары бліз Дзіканькі Гоголя. Хто не чытаў «Шляхціц Завальня», пачытайце і параўнайце. Для мяне гэта, ну, значна больш моцны твор. Што яшчэ? Ну, вось я вельмі ўражаны, калі пазнаёміўся з творам Абдзіраловіча «Адвечным шляхам». Калі мы записывалі аўдыёкніжку, якую запісаў Саша Памідораў, дарэчы, цудоўна запісаў. Вось такія 3 кніжкі прыйшлі да галавы. Напэўна, нешта яшчэ, потым дадам. У цябе ёсць яшчэ адно хобі — шахматы. Мы нават з табой адзін раз заладзілі спаборніцтва. Ну, для мяне там увогуле было без шансаў. Скажы, каго ты лічыш самым сваім сур'ёзным супернікам, магчыма, сярод вядомых беларусаў? Ну, так і адбылося. Я сапраўды уже, может, год 20. Ну, я себе зову аматарам шахматам. Есть люди, якія сочаць за футболом, ведаюць там футболістаў, там всякие лігі. Я прыкладна той ж самы, але пра шахматы. Сачу за турнірамі, ведаю, як завуць топовых шахматістаў ва ўсім свеце. І калі пераехаў сюда, я перайграў амаль што са всеми сваімі знаёмымі, і з большасцю у мяне плюсовы лік, але ёсць у мяне чалавек, з якім у нас лік роўны. Это один человек. Это Саша Кнырович. Вось мы з ім граем вельмі рэдка на цвярозую галаву, і вось у нас парітэт. Ну, мне падаецца, у шахматы толькі на цвярозую галаву і трэба гуляць. У мяне бываюць па-рознаму, таму ў аплікацыях, вось гэтых прыладах, тэлефонах, калі бывае іграеш і потым спускаеш рэйтынг, калі там таксувкі едзеш или дзесьці на вечарыне, я там не сачу асабліва за гэтым рэйтынгам. Ну, я зашмат граю, можа, трохі можна сэнсаванне, менш і сканцэнтраванне гэта рабіць, але для мяне гэта такі вельмі важны ў жыцці фон, каб яно прысутнічала. Слухай, у нас ужо ёсць пытанні з чату, я зараз буду паціху іх агучваць. Першае пытанне даволі цікавае. Чаму Пугач пабрыў галаву? Моцны вецер у Варшаве, гэта само з сабой адбылося. Калі чакаць на гастролі з купалаўцамі і за Камеронам у ЗША? Родненькі, гэта наша мара. Мы вельмі часта пра гэта мяркуем і марым. Для гэтага нам надо нейкі прадусар, які зможа нам дапамагчы арганізаваць тэатральныя гастролі. Гэта трохі складаней, чым зрабіць канцэрт гурта. І калі камусьці гэта важна, калі хтось, я ведаю людзей і ў Філадельфіі, і ў Сан-Дыега, і ў Сан-Францыска, і ў іншых гарадах, дзе мы былі, в Денвере, калі вы там зробіце нейкі такі пул прадусарскі,
и дапаможце нам, мы з задавальненнем привезем до вас Декамерон. Потому что уже мы проверили, гэта працуе, мы так зрабілі, мы звозили его ў Берлін, мы звозили его ў Прагу, мы звозили его ў Прыбалтыку, у Літву, і ў Цюрых мы нават звозили Декамерон. Клас. Я вельмі цешуся, што у спектакля такая ёсць геаграфія, і я спадзяюся, што ён даедзе і ў ЗША, і ў іншыя краіны, таму што гэта вельмі важны спектакль, яго трэба, каб пабачылі людзі. Тут вось яшчэ одно пытанне прыйшло. У мяне няма, на жаль, шмат грошай, каб больш за ўсіх заданаціць, але вельмі хачу кружэлку. Дзе набыць, падкажыце. А ў залежнасці ад таго, у якой вы краіне знаходзіцеся, але яны прадаюцца на Allegro, хто ведае, што гэта такое, і на соцсетках Джейморс. Калі вы знойдзеце Instagram Джейморс, то там у шапцы профіля ёсць спасылка на наш маленькі сайт, где есть мерч розный. У тым ліку там ёсць і кружэлкі нашы. Карацей, у Інстаграме знойдзеце, либо у Allegro, либо просто напишите нам, і вам дапаможам. Все вельмі проста. Спадарства, слухаем канцэрт. Не забывайцеся падтрымліваць музыкантаў, якія робяць для вас гэты цуд. Наперадзе нас чакае яшчэ шмат хітоў, неспадзяванак, сапраўдных неспадзяванак. Гэта інтрыга. Таму рыхтуйцеся, гэты вечар яшчэ будзе працягвацца, таму слухаем канцэрт. Важны для нас твор з 2021 года. Черно-желтое небо, в нем умирает воздушный змей. Ты родишься поздней в знаке рыбы. Мы под утро его найдем, и как будто еще живы. Каждый ищет свои, кем бы ни был. Но все такая же пустота, и такое же небо днем. Все как в 86-м перегрето. Мы под утро тебя найдем, и как будто еще в живых. Каждый ищет свои этим летом. Ты научишь меня не ждать, вылетая в дверной проем. Танцы с теплым дождем под сирены, опускай слова в тетрадь, чтобы нам не забыть потом и с дождями впитать внутривенно. Но все такая же пустота, и такое же небо днем. Все как в 86-м перегрето. Мы под утро тебя найдем, и как будто еще в живых. Каждый ищет свои этим летом. Каждый ищет свои, каждый ищет свои, каждый ищет свои. Каждый ищет свои, каждый ищет свои, каждый ищет свои. Но все такая же пустота, и такое же небо днем. Все как в 86-м перегрето. Мы под утро тебя найдем, и как будто еще в живых. Каждый ищет свои этим летом. Дякую. Ну і напэўна хацелі б для вас сыграць колькі твораў з нашай ранейшай творчасці, з нашага мастацтва, якую многія з нас памятаюць з Беларусі, якое прызвычаліся калісьці чуць па радыё. Гэтыя песні для вас таксама зараз.
докричаться не смогла, заметала все следы, не почувствовала зла. Ты прощала мне звонки и луну, что не взошла, и широкий взмах крыла. Утоляла жажду сном, замирала от лучей, не была уже ничей. Затонувшим кораблям зажигала маяки дуновением руки. Кто заставил падать ниц в холодную залу и подарил рассвет без грусти и границ на каменном полу? Закрывала мне глаза и летела чуть живой босиком по мостовой. Ты вошла в чужие сны, раздвигая голоса, закрываясь от луны. Кто заставил падать ниц в холодную залу и подарил рассвет без грусти и границ на каменном полу? Заставил падать ниц в холодную залу и подарил рассвет без грусти и границ на каменном полу. Кто заставил падать ниц в холодную залу и подарил рассвет без грусти и границ на каменном полу? Дякую вялікі. Так, а наступная песня таксама прыкладна з таго ж самага перыяда, але мне патрэбна дастаць новы медыятар. У цябе няма медыятара нового? Концерт протягивает Сергей Щурко. О, все, знайшовся халяра. Ну, той, что мы звали всю дорогу, все життя, песня про кораблики. Если мы горим, то значит ничего еще не поздно. Если мы на дне, то значит мы теперь морские звезды. Нужен воздух, чтобы дышать. Жги на берегу костры, зови, я должен слышать голос. Если ветер не попутный, я вернусь, но через полюс. Нужен воздух, чтобы летать. Ледоколом минаю, разбиваясь в дребезги, разрыв
в пески. Не обманывай себя, оставайся на плаву. Ты молчишь, но говорят уголки дрожащих губ. Абсолютный ноль и отражение в незнакомых лицах. Оседает соль и не сгорает на твоих ресницах. Нужен воздух, чтобы летать. Ты только не молчи, мне не хватает просто сердца стука. Если мы на дне, то не тоскуя больше друг без друга. Нужен воздух, чтобы летать. Ледокола минаю, разбиваясь в дребезги, разрывая тишину, зарываемся в пески. Не обманывай себя, оставайся на плаву. Ты молчишь, но говорят уголки дрожащих губ. Ледокола минаю, разбиваясь в дребезги, разрывая тишину, зарываемся в пески. Не обманывай себя, оставайся на плаву. Ты молчишь, но говорят уголки дрожащих губ. Дякую. Ну што, сябры, праехаліся цягнічком у шчаслівае мінулае. Узгадалі ўсе гэтыя чароўныя канцэрты Джэй Морса на 14 лютага у Беларусі, у Мінску, так, як хадзілі, кайфавалі. Спадзяюся, што ўсё гэта ў нас яшчэ здарыцца. У тым жа самым Мінску. Пакуль пытанне з чата для гурта Джэй Морс. Дзе чакаць бліжэйшыя канцэрты? Пробачьте, я как раз ходил за хусточкой. Ближайший, дякую за питання. По-перше, ближайший великий виступ, який буде повним складом, у нас, боюсь помилитися, альбо 12, альбо 13 червня у Варшаві в межах фестиваля Out Loud. Приходьте, коли ласка, заіграємо великий, моцний сет. Ужо, я спадзяюся, з гледачамі, з ліхтарикамі, з запальнічкамі. Ведаю, што ў цябе яшчэ будзе канцэрт у Лісабоне. Так, паралельна з гэтым у мяне яшчэ плануецца, так, ну, як, неспадзявана атрымаў запрашэнне заіграць у Партугаліі. Я нават не ведаю, што там ёсць беларуская дыаспара. І вось я поеду, у нас так адбываецца. Спачатку езжу на разведку туды адзін, а потым, калі бачу, што дыаспара вялікая, і што можна зладзіць канцэрт гурта, прыязджаем з гуртом. Прыкладна, то есть у нас адбываецца зараз с Кіпром, таму што вось я з'ездзіў туды не так даўно з сольнікам, і нас запрасілі ўвосень уже гуртом. Я спадзяюся, што мы трапім увосень, дарэчы, вось на Кіпр. Клас. Сябры, калі вы жывеце на Кіпры, жывеце ў Партугаліі, ці жывеце ў Варшаве, то, калі ласка,
мы будзем радыя вас бачыць, гурт Джейморс будзе радыя вас бачыць, а пакуль падтрымлівайце цудоўных музыкантаў, якія граюць канцэрт спецыяльна для вас. А я пакуль задам наступнае пытанне. Вова, давай паразмаўляем пра яшчэ адзін напрамак твоей дзейнасці ў эміграцыі, гэта тэатр. У вас здарылася сапраўды магутная калаба з купалаўцамі, спектакль «Декамерон». Як вы да гэтага прыйшлі? З чаго ўсё ўвогуле пачыналася? Як все важныя падзеі ў маім жыцці, гэта адбылося выпадкова. Дарэчы, з музыкай той самай калісьці. Мы даўно знаёмыя, сябруем з Олегам Гарбузам, просто мне патэлефанаваў і прапанаваў, каб я напісаў да іх новага спектакля там шэраг песень. Вось, я пайшоў слухаць чытку, сцэнарый, які яны стваралі ў той момант па кнізе Максіма Знака. Уцягнуўся, яны мяне ўвогуле ўзялі трэцім акторам. Я даволі успрыняў гэта з скепсісам, таму што каб з такімі людзьмі іграць на сцэне, гэта трэба, прынамсі, нешта разумець гэтым. Яны 2 месяцы мяне разам з рэжысёрам гэтага спектакля Войтакам Урбанскім, польскім тэатральным рэжысёрам, трэніравалі і выдалі на прэм'еру. З таго часу мы палічылі недавно з Сергеем Чубам, адыгралі 23 спектакля, ужо плануем граць яшчэ. Вось, і, дарэчы, выйшаў непасрэдна альбом песень, які я напісаў да гэтага спектакля. Зараз мы сабраліся гуртом і запісалі непасрэдна ўжо з інструменталкай, не так, як у спектаклі пад гітару. Гэты спектакль працягвае жыць такім жыццём. І спадзяёмся, што мы будзем граць далей. Не так даўно выйшаў кліп, відэо на адну з песень, які вось гэты альбом трапіл. Гэта песня на верш былога палітвязня і важнага ў маім прынамсі жыцці чалавека Максіма Знак, які трапіў на чарговы наш спектакль узімку. Якраз так супала, што іх выпусцілі, а у нас быў спектакль у Варшаве. Ён прыйшоў на гэты спектакль, і ў мяне было адчуванне, нібыта мы з ім знаёмыя, таму што 2 гады мы прагаворвалі яго тэксты, уяўлялі сабе яго, нават з хлопцамі абмяркоўвалі, што калі-нікалі мы сыграем на сцэне купалаўскага Мінску для яго. Але лёс, як заўжды, прапанаваў сваю версію падзей. Ён прыехаў да нас, а не мы у Беларусь. Вось. І ён з намі нават з'ездзіў на некалькі спектакляў, у Кракаў, падаецца, у Вроцлаве яшчэ. А потым, калі мы сталі працаваць ўжо над музычным альбомам, ён пагадзіўся зняцца ў нас у кліпе на песню на яго ж вершы. І вось выйшаў гэты кліп, які здымаў цудоўны беларускі рэжысёр і аператар Іван Карнацевіч. Дзякуємо вялікі за гэта. Звяртайцеся да яго, вельмі таленавіты відеограф, гэта кажуць, не відеограф, правільна. Вось. І гэта я плаўна падважу к таму, што мы хацім для вас гэтую песню зараз і заіграць. Вельмі адказны для нас момант, што я нават перад тым, як пачаць, пап'ю вады, Павлік. Давайте падтрымаем музыкантаў, якія зараз будуць рабіць для вас жывую прэм'еру. Яны сыграюць песню са свайго новага альбома, які вы, я спадзяюся, ўжо паслухалі. Калі не паслухалі, хуценька выпраўляйце гэтую несправядлівасць. Ну і, канешне, падтрымлівайце музыкантаў, якія зараз для вас граюць такі чароўны канцэрт. Спадарства, гэта вельмі важна, каб яны зараз адчувалі вашу падтрымку. Таму давайте накідаем хуценька данатаў, не забывайцеся, што вас яшчэ чакае вініл за самы вялікі данат падчас гэтай трансляцыі. А цяпер сустракайце, прэм'ера! Белая пена на хвалях подыхва і паветра белымі бурунамі жыць нам апошнія метры. Хочаш скаваць ланцугамі, хочаш забіць, нас застрэліць. Белая пена на хвалях белую пену заменіць. Белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена, белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена. Стомлений
сонцем, водой і паветрам белы шум. У скронях лічым апошнія метры. Хочаш схаваць ланцугамі, хочаш забіць, нас застрэліць белая пена на хвалях, белую пену заменіць. Белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена, белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена. Пена, мы белая, белая, белая пена, белая, белая пена, мы белая, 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 белая пена. Дякую вялікі. Ну і зараз працягну наш выступ. Раскажу, як было. Калі нас Саша Чарнуха запрасіў на гэта мерапрыемства, на гэты канцэрт, ён папярэдзіў, што мы павінны зайграць нейкі кавер, таму што ў іх так прынята. У нас гэта ў гурце не вельмі прынята, але... Сашка любіць кавера. Да, Сашка любіць кавера. І мы сталі думаць, што ж нам сыграць. Калісьці мы балаваліся, гралі на саундчеках у Беларусі штосьці з Мьюза, з Гріндэя, а потым падумалі, што неяк зараз не хочацца гэта ўсё. І проста ўзгадалася, што мы калі самі збіраемся, там, напрыклад, дзесьці за сталом, или проста баем разам час, мы таксама, як нармальныя людзі, бярэм гітару і штосьці граем. І ўзгадалі песню, якую мы час ад часу разам спяваем, просто под гітару, самі для сябе. І вырашылі гэту песню зрабіць для вас, не таму што песня нам вельмі падабаецца, песня, якая вось не падаецца з года 22-го са мной, я слухаю час ад часу. Вось, мы не рабілі нейкую выкшталцоную аранжыроўку для яе, просто хацім, каб вы непасрэдна саму песню пачулі. Александр, ці трэба абвяшчаць, што за песня, или пусть здагадваюцца самі? Буду рады, калі зараз у чаце людзі самі здагадаюцца, што гэта за песня, і кайфануць ад таго, што яны зараз пачуюць. Ну і, канешне, заданаціць, калі ім спадабаецца тое, што яны пачуюць. Смішно, сумно, чесним бути чи розумним, вибір несумнівно є. Нерви, втома, але хтось чекає вдома. Вітер музику несе. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш біль знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, рихтай ми без упину, ми розіб'ємося вщент. Жити, битись, разом скиглити на місяць, спільне, несумнівно є. Щастя, доля, до хліба сльози замість солі. Вітер музику несе. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину,
зможеш біль знайти. Під цим дощем дивись, я можу ще. Редтаймер без зупину, ми розійдемося вщент і лишимо живими. Лишимо живими. Лишимо живими. Щастя ретушоване смартфона. Ради наших ранах золотих. Тисячі небачених знайомих. Мила моя, скажи, чи я в один із них, я в один із них, я в один із них. Розфасуй кохання по флаконах і приймай, коли так б'є біди. Бач, солдатів садять по вагонах. Мила моя, чи я в один із них. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш біль знайти. Під цим дощем дивись, я можу ще. Ретаймер без зупину, ми розіб'ємося вщент і лишимо живими. Лишимо живими. Лишимо живими. Лишимо живими. Лишимо живими. Дякую. Чи здогадався хтось? О, так, дякую, Саша, дякую. Рухавік прогресу і творчості, до речі. Абсолютно. Сябры, калі вам спадабалася тое, што вы зараз пачулі, калі ласка, падтрымайце гурт сваімі донатамі, таму што гэта вельмі важна. Я паўтаруся яшчэ раз. І для таго, каб падтрымаць музыкантаў, якія зараз робяць гэтае музычнае свята для вас. І для таго, каб падтрымаць праект, каб мы маглі планаваць далей нашыя канцэрты. Таму што шмат што з гэта робіцца толькі дзякуючы вашай падтрымцы. Таму будзем вам шчыра ўдзячныя, а зараз працягнем. Да, дзякую вялікі. Ну і зараз песня, якую мы традыцыйна ўжо шмат гадоў, я б сказаў, што ўжо не першае дзесяцігоддзе на кожнай нашай імпрэзе прысвячаем дзяўчынкам і жанчынам, асабліва беларускім. Нават некаторыя з іх прысутнічаюць зараз тут для вас. Покликала, бо не могла долго одна. Там новый эмаль, вязаный шаль не греет зусім, на жаль. Разлеталась по дворам и дрожала от холоду.
з гораду і кранаць валасоў тваіх беларускае золата. Не плакала, бо не могла больше адчуваць боль. І я не адкрыў, як цяжка чакаць, стаяць і глытаць пыл. Разляталася па дварах і дрыжэла ад холаду, напалоханае дажджом беларускае золата. Дашукацца і назаўжды разам вырвацца з гораду і кранаць валасоў тваіх беларускае золата. Разляталася па дварах і дрыжэла ад холаду, напалоханае дажджом беларускае золата. Дашукацца і назаўжды разам вырвацца з гораду і кранаць валасоў тваіх беларускае золата. Дякую. Просто прысутнічайце з намі, просто прысутнічайце сярод сваіх, сярод беларусаў па ўсім свеце. Гэта вельмі важна адчуваць сябе адным цэлым у нашай Беларусі, дзе б мы зараз не знаходзіліся, ці ўнутры краіны, ці недзе ў іншым куточку гэтага свету. Вова, я б хацеў зараз запытаць у цябе тое, што не паспеў у мінулую нашу размову, пра тое, вось як Максім Знак першыню прыйшоў на спектакль «За Камерон». Ты моцна хваляваўся? Гэта быў самы незвычайны для нас спектакль. Мне падаецца, он быў складаней за прэм'еру. Калі мы ладзілі прэм'еру, так атрымалася, што мы сыгралі нават 2 спектакля запар у адзін дзень. Гэта было менш цяжка, чым граць спектакль. Калі ў зале Макс, я нават напрыканцы, калі мы зачитывалі там ліст Макса, сапраўдны ліст Макса, які ён дасылаў, я нават, было цяжка, я нават заблытаўся там з тэкстам, мне Гарбус трохі памог. Гэта было вельмі, вельмі цяжка. Вось ён, калі прыйшоў да нас, я просто, для мяне гэта не тыпова ўвогуле, я чалавек такі закрыты, інтраверт, а калі прыйшоў незнаёмы для мяне чалавек Максім Знак, першая моя рэакцыя была, я яго абняў. Нібыта, вось я ўжо сказаў, ўжо згадываю сёння, што нібыта мой знаёмы здаўна чалавек. І неяк так атрымалася, што потым досвед нашых стасункаў, а мы час ад часу бачымся, я толькі больш ім захапляюся. Наколькі гэта з аднаго боку мяккі, а з іншага жалезны чалавек. Вось менавіта так выглядае летальная зброя, мне падаецца. Ого. Я б хацеў, каб такіх людзей было больш. Нам, мне падаецца, мы змянілі наше жыццё хутчэй не на паказ, а без пафаса, без мітусні, без клікбейта. Чалавек бачна, што ён жыве ў том тайме, у тых абставінах, якія яму далі з вялікай годнасцю. І вось вельмі вялікі рэспект за гэта. Які ты ад яго пасля спектакля фідбэк атрымаў? Ён ветлівы чалавек, сказаў добра. Падзякаваў нам. Мы запрасілі яго на сцэну, дарэчы, ён выходзіў на сцэну на паклон разам з намі ў канцы, і шмат чаго прыемнага для нас, нам і пра нас сказаў, і пасля гэтага яшчэ.
Ведаеце, я вельмі люблю размаўляць пра пераемнасць пакалення ў беларускай музыцы. І мне падаецца, што яе вельмі не хапае, таму што умоўна маладыя не слухаюць старых, старыя не слухаюць маладых і гэтак далей. І вось гэтых нейкіх калаб амаль не адбываецца. Я б хацеў у вас запытацца пра вашыя самыя яскравыя адкрыцці ў беларускай музыцы апошняга часу. Давайте кожны хай назове свае любимыя гурты. Мы пасля ў чаце вырашым, каго пазваць на наступную сепультуру. Я хацеў бы прадставіць сваіх сяброў і паплечнікаў, людзей, якія даўжэй за ўсё са мной у Джейморсе. Гэта Сергей Щурко, гітара. Гэта Павел Мамонов, бубны. І цудоўны Алесь Францішак Мішкевіч, які двойчы іграў у Джейморсе. І я спадзяюся, што гэтым разам назаўжды. І двойчы граў у сепультуры Элайф. І двойчы граў у сепультуры Элайф, да. Алесь Францішак Мішкевіч, я Владимир Пугач, мы разам гурт Джейморс. Вернемся да пытання твайго. Слухай, я такі артадаксальны ў гэтым сэнсе чалавек. Я калі нешта новае адкрываю праз навінкі Spotify. І ёсць пэўныя навінкі, але ты ж звузіў пытанні менавіта беларускія. Ось апошняе, што мяне сапраўды ўразіла, і я б хацеў бы пажадаць гэтым хлопцам поспехаў і развіцця, і каб хутчэй яны змаглі далей займацца музыкай, гэта Нізкіс. Хлопцы, зараз вы. На мою думку, у меня я з'являюся прихильниками фаната, можна сказаць, гурта «Релікт». Для мяне я б хацеў яго тут таксама пачуць. Мне здаецца, што гурт «Релікт» той гурт, который можна на сусветнай арэне паказаць яго, на самой справе. Яшчэ, мне здаецца, поп-кантэнт цудоўна робіць таксама мае сябры, гурт «Ночы». Ёсць такі, гэта якасная цяпер еўрапейская музыка, которую таксама няблага паказаць усёй Европе. Два адметных я магу сёння сказаць. Думаю, было бы неплохо Супербулс пригласить. Для меня, конечно, это два гурты. Можно два гурты назвать? Это гурт «Лейбонник» и гурт «Уния». Может, кто памятает, такие гурт старый. До речі, так, я хотів так само додати на конт Лейбоніка. Чомусь мені одразу такий «Релікт», тому що фанатею до гэтай. А Лейбонік супер просто. Творчасць, которая у Сярожы пайшла ўжо в эміграцыі, мне здаецца, просто яго як тую бомбу разорвала. Ад настолькі цудоўны матэрыял і беларускасць і актуальнасць тэкстаў, настолькі, што цяжка складана знайсці на сённяшні час настолькі актуальныя тэксты, як у жартаўлівай, можа быць, манеры, але ж все роўна, которые кранаюць, которые ты адчуваеш, і кожны з нас, людзей, яны перажывалі гэта ў тых тэкстах, которые на сённяшні дзень у Сярожы. Дзякуй яму, дарэчы, вялікі. Я, дарэчы, пра Сярожу нават магу дадаць са свайго боку. Я спачатку з ім пазнаёміўся як з чалавекам, а не як з музыкай. Таму што мы, калі ездзілі, гастралявалі ў Амстэрдаме, мы проста ў яго ў гасцях гасцявалі. Вельмі цудоўны чалавек, уразіў мяне тым, што калі мы прыехалі да яго, он зрабіў наступным чынам. Ён нам прачытаў, гэта назавецца нават не лекцыя, а такі семінар пра гісторыю беларускага хіп-хопа са слайдамі. Гэта вау, мяне гэта вельмі ўразіла. І потым мы з ім ладзілі дуэт, он запрасіў мяне на імпрэзу, якую рабіў тут у Варшаве, даслаў мне тэкст песні, каб я вывучыў, каб мы з тым дуэтам спелі. Я б хацеў бы падкрэсліць яшчэ спартыўны складнік яго творчасці, таму што я, напрыклад, не магу так прамаўляць хутка, як ён. Тэкст, я каб з ім разам спець, я вельмі шмат трэніраваўся. Гэта па-за тым, што гэта сапраўды вельмі годныя, цікавыя музычныя творы. І ўвогуле можна сказаць, што зараз жыцця ў Еўропе мы можам казаць пэўна, што рэальна беларуская музыка можа канкурыраваць. Таму што ў нас ёсць што паказаць, у нас ёсць свае адметныя рысы, у нас ёсць самая мілагучная мова ў свеце, которая здзіўляе людзей, которые першы раз яе могуць пачуць. І рэальна ось той якраз такі эстаблішмент музыкальны, музыка ў Беларусі, яны могуць канкураваць і сабе прапановваць. Шмат разоў сустракаючыся менавіта з польскімі музыкантамі, цікава, што нам кажуць заўсёды, што слухайце, вы заўсёды прыходзіце
своечасова і падрыхтованымі. Такія вообще, вот у вас все чотенько, по часе вы прыходзіце заўсёды такія вот. І абутак здымаеце. І да, абутак в коридоры. здымаеце, ну, калі заходзіць на рэпетыцыю. Таму і на вас, ну, гэта кранаецца не толькі тое, што мы такія сабраныя, а тое, што можна што паказаць. Свая культура, яна ёсць, яна павінна быць. І у нас ёсць, мы зараз, як кажу, што карасік у балоце сядзелі, знаеце, як-то не давалі ўсё, нешта нам забаранялі, не так, а цяпер мы так раз, як рыбкі Немо, опа, у море, потом у акіянчык выплываем, і у нас ёсць прастора, што паказаць. І нас можна заўважыць, таму што мы гэтыя рыбкі такія яскравыя. Свет про нас даведваецца. Па-першае, жалезная беларуская дысцыпліна, па-другое, аўтэнтычнасць і сапраўды цікавая творчасць. Сябры, пішыце зараз у чаце, калі ласка, каго б вы хацелі ўбачыць наступным госцем Сепультуры Элайф. Мы паспрабуем нешта прыдумаць, канешне, з рэальных нейкіх варыянтаў. Ось. А я б хацеў зараз пра сапраўдныя мары і фантазіі паразмаўляць. Спачатку я б хацеў, каб вы распавялі мне пра свой самы памятны канцэрт Эва. Што гэта было? Ну, давайте так, я поделю на две часткі адказ. Ёсць мой сольны выступ, які мне падаецца самым важным у жыцці. Это калі ў 2020 годзе рабіў выступ на плошчы Перамен на балконе трэцяга паверха. Людзі слухалі, адныя людзі мяне слухалі ўнізе, а другія трымалі дзверы, каб ціхарі не зайшлі на трэці паверх. Я потым, калі здымкі бачыў відэо гэтай падзеі, бачыў, што яны па чацвёртым хадзілі, на мяне глядзелі, але мяне схавалі і потым вывезлі адтуль. Вось гэта вельмі важны для мяне быў канцэрт. Што тычыцца канцэрта гурта Джей Морс цалкам, то гэта, напэўна, канцэрт, які мы зладзілі на 15-годдзе гурта у самалёце на вышыні 10 кіламетраў. Вось гэта для мяне, нават ёсць відэо з гэтага, захавалася ў сеціве, а нават, падаецца, на нашым YouTube-канале, можна паглядзець гэты канцэрт, які ладзілі ў звычайным пасажырскім самалёце для людзей, якія ляцелі ў Амстэрдам і нічога не чакалі, ніякай музыкі. Мы проста ў пэўны момант всталі, взялі інструменты, мы былі там падрыхтаваныя і заігралі для іх. Вельмі было цікава сачыць за іх рэакцыяй, увогуле за тым, як гэта адбывалася. І для тых, хто не спрабаваў, скажу, што пець на вышыні 10 кіламетраў вельмі цяжка для дыяфрагмы. Такі важны для вас момант. Магу сабе толькі ўявіць. Гэта сапраўднае выпрабаванне для кожнага творцы, але мне падаецца, што гэта вельмі цікавы экспірыенс і сама рэакцыя людзей, якія былі непадрыхтаваныя да таго, што адбываецца. Магчыма, у вас ёсць нейкія фантазіі ці мары, як бы выглядаў ваш ідэальны канцэрт у будучыні? Што б гэта было? У якім сеттынгу? У якой краіне? Ну, відавочна, для мяне гэта Беларусь, і гэта замчышча. Альбо замак, альбо замчышча, Пружанскі, напрыклад. Альбо дзесьці яшчэ. Ну, вось не вось гэтыя, якія упрыгожаныя не Свішымір, а вось такія сапраўдныя, якіх шмат па Беларусі засталося. Калі нехта памятае праект гурта Джей Морс «Адлегласць», да якога далучаўся да самога альбома, далучаўся відэафільм з беларускімі замкамі. Вось у такім замкі з вельмі цікавым добрым святлом, з адкрытым агеньчыкам і з людзьмі, якія сядзяць на траўкі і намёты вакол. До речі, можна порівняти, пам'ятаєш, такий файний концерт Троїці, у таким замку був. Так, ладно. Супер просто концерт. Дакладна. Вось такого, вось аб такім я мару. Шталту, да. Гэта быў цудоўны канцэрт Троіцы ў праекце цудоўным Белсат Music Life. Шкада, ўжо не існуючы праект. Але мы працягваем вам дарыць канцэрты беларускіх гуртоў, які адбываюцца проста цяпер, і у вас ёсць яшчэ магчымасць заданаціць гурту, сказаць яму дзякуй за тое, што ён зараз дае канцэрт спецыяльна для вас, ну і пабыць разам, пабыць усім нам разам, беларусам, дзе б мы зараз не знаходзіліся. Канцэрт працягваецца. На сцэне Джей Морс. Ты сябе не пераможа, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі. Ты мяне не пакахаеш, засцярожана ад фальшу у вачах тваіх. Несапраўдны смех, жыві.
і не ведай, мне так будзе лягчэй. Трываць крыві не пазбеглі, я не здолеў далей кахаць. Я не варты дапамогі, ты даруеш мне знямогу і вяртаеш дні непатрэбныя. Ты сабе не пераможаш, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі. Жыві і не ведай, мне так будзе лягчэй. Трываць крыві не пазбеглі, я не здолеў далей кахаць цябе. Ручаі паклікалі ад мяне. Дзякуй вялікі, гэта был наш твор «Жыві», і мы его у наших сет-лістах канцэртных часто ставім блокам яшчэ з адной песні, і блок завем «Жизнесцвярджальны». Наступная песня, напэўна, гэта «Не памірай». Залишившись там, де вже тебе не знайти. Світ на долі після розпадеться сам, якщо немає мети. Попіл моїх хмарень, і хмари твої в небесах. Не помирай і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах ті ранок тануть.
та звуки, наче в перший раз у вересневій воді. Ті, кому не легше, теж забудуть нас. Якщо не тепер, то тоді попіл моїх хмарень і хмари твої небеса. Не помирай і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах фіранок. Звільно у них голос ледь чутно, талючий пульс, в погляді мутно, мрії твоє, чиясь майбутнє, так завжди. Не помирай і наостанок похмурий рай, сонний світанок, краплі роси у просвітах фіранок. Звільно у них голос ледь чутно, талючий пульс, в погляді мутно, мрії твоє, чиясь майбутнє, так завжди. Павел Мамонов, бубны. Олесь Франтишек Мишкевич, бас. Сяржук Щурко, гітара. Я, Владимир Пугач, разом ми Джей Морс для вас сьогодні від цього серця. Дякую, вялікі. Ну што, спадарства, хочаце яшчэ? Спадабаецца гэты канцэрт? Тады хуценька падтрымлівайце гурт. Скажыце ім дзякуй за такі цудоўны вечар для ўсіх нас. А я зараз скажу спецыяльную падзяку усім тым, хто падтрымлівае канал Сепультура Элайв штомесяц для нашых сталых спонсараў. Вы бачыце іх на экране, але асабліва я хачу падзякаваць спадару Железніченка, Анастасіі, Боліку, Мова Неўрова, беларусам Малагі і, канешне ж, раскошнай Аўдзі. Дзякуй, што падтрымліваеце гэты канал, дзякуй, што дзякуючы вам адбываюцца гэтыя канцэрты. Гэта вельмі важна адчуваць сябе сярод сваіх, хаця б вось гэтыя 2 гадзінкі. А цяпер, калі сапраўды хочаце, каб шоу працягнулася, давайце-ка хуценька яшчэ накідаем донатаў і, магчыма, гурт Джей Морс зайграе для вас яшчэ адну песню. Все врут, пропускай сквозь себя эти радиоволны и флут. Все гуд, просто стало в квартале темно, и троллейбусы ждут давно. Кино не закончилось ничем. Мир крут, даже если сегодня из окон не виден салют. Все гуд, просто стало темно, и тебя никуда не зовут давно. Кино не закончилось ни с чем. Снежинки, смайлики, Фаберже, смотри, как красиво во дворе уже намело и в таком количестве. Электричества нет. Кто-то первым сказал привет, дым в небо ловим отражение.
излучаем в таком количестве электричество. Наш мир круг, без войны и без тех, кто не нужен, кого не зовут. Все good, просто стало темно, и отправилась почта, я тут давно. Кино не закончилось еще. Снежинки, смайлики, Фаберже, смотри, как красиво во дворе уже намело и в таком количестве электричества нет. Кто-то первым сказал привет, дыми в небо ловим отраженный свет, излучаем в таком количестве электричество. Пропускай сквозь себя эти радиоволны и флу. Все good, просто стало темно, и тебя никуда не зовут. Давно кино не закончилось еще. Снежинки, смайлики, Фаберже, смотри, как красиво во дворе уже намело и в таком количестве электричества нет. Это я в темноте, привет, дыми в небо ловим отраженный свет, излучаем в таком количестве